На Белсаті новини коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Польський суд виніс постанову об завочному арешті офіцера КДБ Білорусі і двох білоруських чиновників авіації за інцидент з самолітом Ryanair, примусова посадка якого відбулася у Мінську у травні 2021-го. Гаворка про былога дырэктара Белаэранавігацыі Леоніда Чуро, кіраўніка змены кантролю за палётамі Яўгена Цыганова і неназванага афіцера КДБ. Ім высунулі абвінавачанне паводле двух крымінальных артыкулаў за ўзяцце кантролю над самалётам шляхам падману і незаконнае пазбаўленне свабоды пасажыраў і чальцоў экіпажу. У траўні 2021-го самалёт кампаніі Ryanair кіраваўся з Афінаў у Вільню. Падчас палёту над тэрыторыяй Беларусі пілоту паступіла паведамленне, што на борце бомба, таму судна здзейсніла пасадку ў аэрапорце Менску. На самалёце ляцелі былы рэдактар тэлеграм-каналу «Нехта» Роман Протасевич і ягоная дзяўчына Софья Сапега. Абаіх затрымалі беларускія сілавікі. Японія выказала пратэст Беларусі. Падставою стаўся сюжэт на дзяржаўным тэлебачанні з затрыманнем і абвінавачаннем японца Масатосі Наканісі ў шпіянажы. Напярэдадні МЗС Японіі прасіла афіцыйны Менск не выпускаць гэтай праграмы ў эфір. Галоўны сакратар японскага ўраду Йосімаса Хаясі выказаў шкадаванне, што праграма ўсё ж выйшла ў эфір, падкрэсліўшы, што яна можа парушаць правы чалавека. Ён паабяцаў грамадзяніну Японіі падтрымання. Наканісі затрымалі ў ліпені 2024 года паводле падазрэння ў зборы інфармацыі вайсковага характару для японскай спецслужбы. Ён жыў у Беларусі з 2018 года і працаваў у Гомельскім дзяржаўным універсітэце. Александр Лукашенко павіншаваў з Днём незалежнасці караля Эсватыні Мсаўцю III і запрасіў яго наведаць Беларусь. У сваім звароце дыктатар адзначыў важнасць нядаўняга візіту прэм'ер-міністра Эсватыні ў Менск і патэнцыял супрацы ў такіх сферах, як сельская гаспадарка і ахова здароўя. У Эсватыні кароль Мсуаці III кіруе абсалютную манархіяй, у якой амаль палова насельніцтва жыве за рысай беднасці, нягледзячы на раскошнае жыццё караля. Сёння пасля летняй паўзы адбудзецца новая сустрэча саюзнікаў Украіны ў фармаце «Рамштайн». Перамовы пройдуць у Нямецчыне. Галоўнымі тэмамі на фоне нядаўніх атак Расіі на цывільныя аб'екты будуць сістэмы супрацьпаветранай абароны і дальнабойнае ўзбраенне. Чакаецца, што ўдзельнікі сустрэчы будуць імкнуцца задаволіць тэрміновыя патрэбы Украіны на полю бою, у тым ліку сродкамі для адбіцця атак дронаў і ракетаў. Паводле выдання «Шпігель» на сустрэчу можа прыехаць Уладзімір Зеленскі, які акцэнтуе ўвагу на неабходнасці вылучэння ўкраіне дальнабойнай зброі і ўзмацнення сістэмаў СПА. Напярэдадні «Рамштайну» 24 некалькіх хаўруснікаў Украіны анансавалі перадачу Кіеву дадатковых сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Нямецчына замовіла для Украіны 17 комплексаў «Айрис-Т», а Румынія перадала адну з дзвюх дзейных сістэмаў «Пэтрыят». Збройныя сілы Украіны спынілі прасоўванне расійскіх войскаў на Пакроўскім кірунку. Пра гэта заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі ў інтэрв'ю CNN. Паводле генерала, за апошнія 6 дзён вораг не прасунуўся ні на метр, што сведчыць аб працаздольнасці украінскай стратэгіі. Сырскі таксама адзначыў поспех аперацыі ЗСУ ў Курскай вобласці, дзе было аслабленае наступленне расійскай арміі. Ён падкрэсліў, што Украіна перанесла баявыя дзеянні на тэрыторыю акупантаў, пазбавіўшы Расію магчымасці выкарыстоўваць Курскую вобласць як плацдарм для нападаў. Тым часам у Пакроўску ў выніку пагаршэння сітуацыі адмянілі эвакуацыйныя цягнікі. Зараз рэйсы будуць з Паўлаграду. Стваральнік тэлеграму Павел Дураў упершыню пракаментаваў сваё затрыманне ў Францыі, дзе яго дапытвалі 4 дні. Французскія ўлады падазраюць Дурава ў тым, што ён можа несці асабістую адказнасць за незаконныя дзеянні карыстальнікаў платформы. Дураў выказаў здзіўленне, адзначыўшы, што ўлады маглі звязацца з ім раней, выкарыстоўваючы розныя каналы, у тым ліку консульства Францыі ў Дубаю. Ён падкрэсліў, што ніводзін інаватар не будзе ствараць тэхналогіяў, калі будзе асабіста адказваць за іх злоўжыванне. Дураў таксама нагадаў, што тэлеграм пакідае рынкі краінаў, дзе парушаецца баланс паміж канфідэнцыяльнасцю і бяспекай, як гэта ўжо адбылося ў Расіі ды Іране. Разам з тым Дураў паабяцаў палепшыць працу тэлеграму і надаць увагу пытанням бяспекі на платформе. Гантер Байден, сын прэзідэнта США, прызнаў сябе вінаватым паводле ўсіх 9 пунктаў у справе аб ухіленні ад выплаты падаткаў. Паводле заявы, апублікаванай Гантарам пасля паседжання, ён пагадзіўся з абвінавачаннем, каб не прыцягваць сваіх родных да ўдзелу ў судзе.
Цяпер Гантэру Байдену пагражае да 17 гадоў турмы або штраф памерам 1 мільён 300 тысяч долараў. Акрамя таго, яму пагражае да 25 гадоў пазбаўлення волі ў межах іншай справы, звязанай з незаконным захоўваннем зброі. Да абвяшчэння прысуду ў сярэдзіне снежня ён застанецца на волі пад закладам. Арына Сабаленко другі раз запар выйшла ў фінал US Open. У паўфінале яна перамагла амерыканку Эмму Навара з лікам 6-3, 7-6. У турніры ў Нью-Йорку Сабаленко аддала толькі адзін сет у матчы трэцяга кола з Кацярынай Александравай. У фінале турніру беларуская тэнісістка сустрэнецца з амерыканкаю Джесікай Пэгулай. Пераможца турніру атрымае 3 мільёны 600 тысячаў долараў. Летась Сабаленко саступіла ў вырашальным матчы прадстаўніцы ЗША Коу-Коу Гаф. Лукашэнку прэзентавалі архітэктурную канцэпцыю будынку нацыянальнага гістарычнага музею, што паўстане ў сталіцы ў закрытым парку забаваў Дрімленд. Сам парк будзе мець назву народнага адзінства. Паводле праекту будынак музею будзе паўтараць контуры Беларусі. Перад ім з'явіцца скульптура «Беларусь адзіная». Пры гэтым Лукашенко загадаў, каб экспазіцыя не ўтрымлівала цытата нацыяналістычнага ці ура-патрыятычнага перагіну, каб іншыя народы маглі пагадзіцца з трактаваннем гісторыі ці, прынамсі, яго не адмаўлялі. Месца ў беларускіх санаторыях на Новы год ужо не засталося. Усе нумары забраніравалі грамадзяне Расіі. Як адзначыў старшыня Рэспубліканскага саюзу турыстычнай індустрыі Філіп Гулы, нашу краіну абіраюць з расійскай мовы і транспартнай даступнасці. Паміж Расіяй і Беларусю дзейнічае амаль 1,5 дзясятка прамых авіаспалучэнняў. Гулы адзначыў, што Беларусь прыцягвае турыстаў не толькі аздараўленчымі комплексамі, але і культурнымі славутасцямі Менску і наваколля. Да таго ж, для візіту ў нашу краіну расейцам не патрэбная віза. Адзначым, што кошты санаторных паслуг і хатэляў у Беларусі павялічыліся на 10-15% у параўнанні з мінулым годам. Полымя і слуп чорнага дыму. На паркоўцы блізу школы ў Стоўбцах загарэлася аўта. Абышлося без пацярпелых. У момант узгарання ў салоне нікога не было. Інцыдэнт адбыўся ля сярэдняй школы нумар 4. Паведамленне службы МНС паступіла раніцаю. Прычыну ўзгарання высвятляюць. Сёлетні жнівень стаўся адным з самых гарачых у Беларусі з 1945 года. Паводле Белгідрамету ў сярэднім тэмпература перавышала кліматычную норму амаль на 2 градусы, а ў самай цёплай дэкадзе месяца амаль на 5 градусаў. Гэтак сярэдняя тэмпература ў жніўні склала плюс 19,9 градуса Цельсія, максімальная 35,1 градуса. Паводле тэмпературных паказнікаў гэта 5-е месца ў рэйтынгу самых гарачых жніўняў у нашай краіне. Да таго ж, минулы месяц увайшоў у кнігу рэкордаў Гіннеса як самы цёплы ў свеце. Паводле службы зменаў клімату Капернікус, пры сярэдняй тэмпературы паветра 16,8 градуса Цельсія гэты жнівень быў амаль на градус гарачэйшы за кліматычную норму. Навукоўцы прагназуюць узмацненне экстрэмальнай спёкі ў выпадку, калі не будуць прынятыя істотныя захады для скарачэння выкідаў парніковых газаў. І да ўвагі аўтараў відэакантэнту. Белсат запрашае да супрацы вытворцаў мастацкага і дакументальнага кіно, мультфільмаў, праграмаў і рэпартажаў. Запрапанаваць прадукт Белсату можна незалежна ад вашага месцазнаходжання. Галоўнае, каб гэта было бяспечна для вас. Каманда тэлеканалу можа дапамагчы з перакладам ці агучваннем, даць падказкі ў справе паляпшэння якасці. Прапановы чакаем на адрас belsat.secretariat/tvp.pl з абавязковую пазнакаю «Прапанова праграмы». Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Інфармацыйнае падсумаванне дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з Белсатам.